А ось наші інтернет-карыстальнікі дасалі вам цікавое пытанне. Константин И. пиша. Вы сыграли много ролей, так или иначе примеряли другие профессии, другие роли. Кем бы вы стали, если бы не связали свою жизнь с театром или кино? Ну, цудоўнае такое слушнае пытанне, таму што калі я не хацела нікому расказваць, што я мару Про актерскую да, так, профессию. пра маю такую долю акцёрскую, бо бацька мой сказаў праз мой труп, я вучылася в мастацкай школе і збіралася быць кніжным графікам. Сапраўды? Сапраўды, і заўсёды сёння я малюю, я займаюся скульптурай, я все это не пакідаю, мне это вельмі дапамагае ў маёй працы, вельмі дапамагае. Таленавіты чалавек, таленавіты ва ўсім, не? Можа быць, дзякуй, не ведаю. А в інтэрнэце, дарэчы, малюнкаў вашых няма. Нейкія выставы, можа быць, ёсць? Былі всялякія выставы, можа быць, не столькі ў нас. Вось калі мы вельмі сябравалі з тэатрам Венгеркі Беластоку, была там аднойчы мая выстава, нават куплялі мае працы, я была вельмі шчаслівая, радасная. Вось такое было. Ну, я просто такі чалавек, што мне не хацелася б так это. Ёсць прафесіяналы, цудоўныя мастакі, а я так. Для сябе, для сяброў.